ішоў узбярэжжам, за сабою ён клікаў дарогу, каб людзі чулі слух Божых праўду. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кінуў, каб з табою распачаць новы лон. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кінуў, каб з табою распачаць новы лон. Ты маіх рук патрабуеш, кропель поту і шчырага сэрца, нязломнай веры, маёй адвагі. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кінуў, каб з табою распачаць новы лон. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Дорогие браты і сёстры, працягваем трываць у актаве урачыстасці ўсіх святых. Традыцыйна молімся за нашых памерлых і перад хвілінаю услухоўваліся ў імёны тых, хто быў побач з намі, хто некалі хадзіў па гэтай зямле, а сёння, перайшоўшы граніцу вечнасці, спаглядае на гэтае жыццё з іншага боку. Калі яны патрабуюць дапамогі, мы хочам ім яе аказаць праз сваю малітоўную лучнасць з імі. Адзін са святароў сёння моліцца ў інтэнцыі нашых памерлых, тых, каго мы вычытваем у выпамінках, давяраючы іх Божай міласэрнасці, будзем прасіць аб ласку вечнага жыцця для іх. Сёння таксама перажываем першы чацверг месяца. Традыцыйна ў гэты дзень мы молімся аб пакліканні. Просім Бога, каб у свеце не было недахопу тых, хто прагне абвяшчаць Божае Слова, Евангелие, несці яго у найдалейшыя куткі нашай зямлі. Таму у гэты дзень традыцыйна молімся аб пакліканні да святарскага жыцця, да манаскага жыцця, а таксама аб місійныя пакліканні. Адзін са святароў моліцца таксама у гэтай інтэнцыі. Перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Боже, Ты, деля славы Своей, деля збавления человечества, поставил Христа наивышейшим святаром навеки. Дай, каб народ, який он набыў Табе сваёй крывёю, з удзелу ў харыстычнай ахвяры атрымаў моц Яго крыжа і з мёртвых паўстання, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, ніхто з нас не жыве для сябе, і ніхто не памірае для сябе. Бо калі мы жывём, то жывём для Пана. Калі ж паміраем, для Пана паміраем. Таму ці жывём, ці паміраем, мы належым Пану. Бо дзеля гэтага Христус і памёр, і ажыў, каб панаваць над мёртвымі і над жывымі. А ты чаму асуджаеш брата свайго? Або і ты чаго пагарджаеш братам сваім? Усе мы станем перад судовым пасадам Бога, бо напісана: «Паколькі я жыву, кажа Пан, перада мною схіліцца кожнае калена, і кожны язык будзе вызнаваць Бога». Так, кожны з нас адкажа за сябе перад Богом. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Убачу добрыню Пана у краине живых. Убачу добрыню Пана у краине живых. Пан маё святло и маё збаўленне, каго ж мне бояться? Пан ахова жыцця майго, каго ж мне палохацца? Убачу добрыню Пана у краине живых. Аднаго я прашу Пана і толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме Пана ва ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство Пана і наведваць яго святыню. Убачу добрыню Пана у краине живых. Веру, што убачу добрыню Пана у краине живых. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Пана. Убачу добрыню Пана у краине живых. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас, кажа Пан. Аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelii Pawła dla Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час
Набліжаліся да яго ўсе мытнікі і грэшнікі, каб паслухаць яго, а фарысеі і кніжнікі наракалі, кажучы: «Ён прымае грэшнікаў і есць з імі». Але Езус расказаў фарысеям і кніжнікам наступную прыпавесць, кажучы: «Хто з вас, маючы 100 авечак і згубіўшы адну з іх, не пакіне 99 у пустыні і не пойдзе па загубленую, пакуль не знойдзе яе, а знайшоўшы, возьме яе на плечы свае з радасцю і прыйдзе дадому, пакліча сяброў і суседзяў, кажучы ім: радуйцеся са мною, бо я знайшоў маю згубленую авечку». Кажу вам, што таксама на нябёсах больш радасці будзе з аднаго грэшніка, які пакаяўся, чым з 99 праведнікаў, якія не патрабуюць пакаяння. Ці якая жанчына, маючы 10 драхмаў і згубіўшы одну драхму, не запаліць свечкі і не пачне вымятаць дом і пільна шукаць, пакуль не знойдзе. А знайшоўшы, пакліча сябровак і суседак ды скажа: «Цешцеся са мною, таму што я знайшла згубленую драхму». Так кажу вам, бывае радасць у анёлаў Божых і за аднаго грэшніка, які каецца. Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Праз Езуса, які прымаў грэшнікаў, просім Бога Айца аб ласцы на вяртанне для ўсіх людзей. Молімся за святы касцёл, каб ён умацоўваўся ў веры, надзеі і любові. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў нашай дзяржавы, каб яны заўсёды шукалі дабра для кожнага чалавека. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за грэшнікаў, каб у сакраменце пакаяння яны сустрэліся з міласэрным Богам. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за людзей, якія заблукалі ў жыцці, каб у Хрысце яны знайшлі правадніка да Айца Нябеснага. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся аб новых святых пакліканнях да службы Божай, да манаскага жыцця, таксама да місійнага служэння, асабліва з нашай парафіяльнай супольнасці, з нашых сем'яў. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за памерлых, якіх молімся падчас гэтай святой імшы, якіх молімся на працягу ўсёй актавы, усіх святых, каб Бог адарыў іх удзелам у нябеснай гасціні. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за нас саміх, каб мы не аддаляліся ад Езуса Хрыста, добрага пастара. Цябе просім. Божа, Ты літуешся над грэшнікамі. Ласкава выслухай нашыя просьбы і прабач нам правіны. Праз Хрыста, Пана нашага. Bóg miłosierny, Jon klicza nas i spasylaje miłości czas, kab nasze duszy stali czyściej. Idzi chudczej, grzech spyni i głos Twój poczuj. Boża i łaskaj duszu uratuj na każdym miejscu i w każdy czas. Jezus czekaje nas. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z róg Twoich na prosławlenie i chwału imię swojego, a tak samo na korzyść nam i всему Kościołu Świętemu. Пане наш Боже, да памажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вами. Z duchem Twoim Угору серце. uznosimy ich do Pana. Падзякуем Пану Богу нашаму.
годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сапраўдны і вечны святар устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самого прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Хасанна на вышынях. Благословленный той, кто приходит у имя Пана, Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым.
i nie uwódź nas u spakusu, ale zbaw nas od złego. Просім Тебе, Пане, збав нас від усього злога, дай ласкаво супокою дні наші. Дапамажы нам у міласэрнасці Твою, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказаў апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі наші, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волей, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. I z duchem Twoim. Перадайце ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Panie dobry jak chleb, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмерно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, каб мы у шляху до неба силы мели. Ты манной стал вандровникам голодным, для тех, что вечно быть с Тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля уся наша буде, а хлеб комуніяй тим, хто прагне неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты нас своими назовешь сябрами, коли мы зробим, что Ты загадал нам. Что ж без Тебе учинить мы можем, Пане, бо Ты для нас життя і сподівання. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты
полюбил нас, Ты на крыжи отдал життё за грешных, а сам застался хлебом у святынях. Для нас открыто сердце Твое вечно, бо як дзяцей Ты, Божа, полюбил нас. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. О, душа Христова, освяти мяне, тело Христова, захавай мяне. Кроў Христова, напои мяне, о, вода з боку Христова, обмый мяне. Мука Христова, умацуй мяне. О, добрый Езу, почуй мяне. У своих ранах укрый мяне. Не дозволь мне Тебе покинуть, от ворога злого барани мяне. У годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе на веки вечные. Аминь. Молимся. Просим Тебе, Пане, праз удзелу этих вяры, якую Сын Твой наказаў складаць на ўспамін пра Яго, учини нас самих для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Амен. Сёння першы чацверг месяца, праз хвіліну выстаўлення Найсвятейшага сакраменту, помолимся о покликании. Теперь примите Божие благословение. Пан за вами, И с Духом Твоим. нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. О Найсвятейша Гостия, вяди нас до небесных брам, тревожать моцы нас ворожия. Успоможи нас, дай силу нам. Один и в Троице Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. О Jezu Boży Paster, Ty poklикał апостолов, каб зрабіць іх рыбакамі душу, прыцягні да сябе паламяныя, высакародныя сэрцы маладых людзей і учыні іх сваімі паслядоўнікамі і сваімі слугамі. Учыні, каб яны, так як Ты, прагнулі паўсюднага адкуплення, дзеля якога Ты узнаўляеш на алтары сваю ахвяру.
Пане, Ты вечны жывеш дзеля таго, каб заступацца за нас. Адкрый перад імі далягляды, каб убачылі ўвесь свет, у якім узносіцца невыказная просьба так многіх братоў аб святле праўды і цеплыні любові. Учыні, каб, адказваючы на Твоё пакліканне, яны працягвалі тут на зямлі Твою місію, будавалі Твоё містычнае цела, касцёл, і былі соллю зямлі і святлом свету. Пане Езу, няхай на Твой міласцівы заклік адгукнуцца таксама шматлікія жаночыя сэрцы, чыстыя і высакародныя, улі ў іх прагу евангельскай дасканаласці і адданага служэння касцёлу, братам і сёстрам, якім патрэбна дапамога і любоў. Амен. Пане Езу, Ты абяцаў быць з тымі, хто любіць Цябе і хто чыстым і шчырым сэрцам захоўвае Твоё Слово. Пачуй нашу малітву. Ты сказаў, калі двое з вас на зямлі згодна прасілі б аб чым-небудзь, то станецца ім ад Айца Майго, які ў нябёсах. Натхнёныя гэтымі словамі, мы з надзеяй просім Цябе аб каштоўнай ласцы дзеля дабра Твайго касцёла і дзеля збаўлення душ. Пашлі нам святых святароў і кансакраваных асоб. Ты сказаў сваім вучням, жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала, таму прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё. Ты, Пане Езу, гаспадар жніва, Ты спрадвечны пастыр, які пасвіць свой статак з айцоўскім клопатам. Ты учыніў касцёл сакраментам еднасці. Ён аўчарня, у якой Ты збіраеш сваіх авечак, ніва Божа, якую Ты засяваеш, будоўля, у якой Ты вуглавы камень, сям'я, жыллё Бога сярод людзей. З моманту заснавання Ты вядзеш яго праз тых, каго сам выбраў і учыніў пастырамі. Да Бога, які няспынна апякуецца сваімі дзецьмі і вядзе іх па жыццёвым шляху, знясём нашы малітвы. Ты даручыў нашаму папу Льву XIV пастырскую апеку над усім касцёлам, а дары яго нязломнай верай, жывой надзеяй і апостольскай любоўю. Цябе просім. Будь з біскупамі, святарамі і з усімі, хто прысвяціў сябе Твайму служэнню, дай ім свайго Святога Духа, еднасці, любові і спакою. Цябе просім. Ты хацеў, каб Твае вучні былі соллю зямлі і святлом свету. Пане Езу, вядзі і асвячай сваіх святароў. Цябе просім. Пашлі работнікаў на жніво сваё, каб праславілася імя Тваё сярод усіх народаў. Цябе просім. Умацуй у пакліканні кансакраваных асоб, якія пакінулі ўсё дзеля Хрыста, Сына Твайго. Учыні іх жывым Евангелем і сведчаннем святасці касцёла. Цябе просім. Настаўнік добры, дай маладым пазнаць свой шлях, які Ты падрыхтаваў для іх, каб, ажыццяўляючы сваё пакліканне, яны сталі па-сапраўднаму шчаслівымі. Цябе просім. Просім Цябе за ўсіх хрысціянаў, учыні, каб яны, жывучы згодна са сваім пакліканнем, сведчылі перад светам пра Тваю любоў і дабрыню. Цябе просім. Пане Езу Хрысце, найвышэйшы Божы пастыр, Ты паклікаў апостала і учыніў іх вестунамі добрай навіны. Схілі да сябе гарачае і прыстойнае сэрцы маладых людзей, учыні іх сваімі паслядоўнікамі, учыні, каб падзялялі Тваё жаданне паўсюднага збаўлення, заўважалі маленні братоў і сясцёр усяго свету, абдары веры і ўзаемнай любові. Адказваючы на Твой заклік, няхай працягваюць місію ўзрастання касцёла і стануць соллю зямлі. Твой міласцівы покліч звярні да сэрцаў дзяўчын, чыстых і великадушных, а дары іх прагненнем евангельскай дасканаласці, пасвячэння справам касцёла і Евангелія і чынення дабра патрабуючым людзям. Валадарка свету і маці касцёла, возьми у свае рукі нашу малітву аб шматлікіх і добрых святарскіх і законных пакліканнях. Прастаў іх Сыну свайму, Езусу Христу нашаму Пану, які жыве і валадарыць з Богам Айцом, у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Пане Єзу Христе, Ти дарив, Ты отдал свое жыццё для збаўлення людзей і стаўся вечным святаром. Просім Цябе за тых, хто рыхтуецца да святарства і законнага жыцця. Ахіні іх ласкай свайго благаслаўлення, аддалі усялякія спакусы і умацуй у святасці, каб яны ахвотна і з адданасцю пазнавалі Цябе і такім чынам падрыхтаваліся да пачэснай службы ў Тваім касцёле. Асаблівым чынам давяраем Табе клерыкаў, выхавацеляў і выкладчыкаў нашай семінарыі і законнай супольнасці. Пакажы ім сэнс і вартасць паклікання, каб яны штораз больш моцна любілі Цябе і адналіся з Табой, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Всемагутны Божа, Ты установіў святога Айца, Льва 14, бачнаю галавой Твайго касцёла, туляй заўсёды наступніка святога Пятра сваёй дабрынёй і благаслаўленнем, а дары яго ласкаю доўгага жыцця, добрага здароўя, суцеш у цярпеннях і ўчыні, каб яго апостальская праца прынесла як мага большы плён для ўсяго хрысціянства. Змілуйся, Божа, над ім праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі і ўсіх святых, а таксама дазволь, Ойча Нябесны, каб Ён усіх нас давёў да жыцця вечнага. Молімся, Пане, за нашага біскупа. Ты сам выбраў 12 апостолаў, каб яны былі Тваімі сведкамі па ўсёй зямлі. Біскуп Владзімір з'яўляецца наступнікам Тваіх апостолаў. Яго пастырскі посах – знак таго, што Ты выбраў яго на пастыра, каб гатовы быў аддаць жыццё за сваіх авечак. Ён носіць крыж Твой на сэрцы, бо нялёгкая справа весці столькі людзей да неба. Дай яму сілы і здароўе, каб быў для нас прыкладам веры, любові і хрысціянскай мужнасці, а ў небе няхай радуецца нашай прысутнасці. Амен. Молимся за ўсе законныя супольнасці, каб, наследуючы чысціню, убоства і паслухмянасць Хрыста і Яго Найсвяцейшай Маці, яны былі асаблівым знакам святасці Касцёла. Пане Єзу Христе, найвышэйшы і вечны святар, праз Цябе ўсе людзі прыходзяць да пазнання праўды і да вечнага збаўлення. Май ласку паслаць шмат работнікаў на жніво сваё. Абудзі, Пане, сярод адданых касцёлу свецкіх людзей новыя пакліканні да літургічнай службы і да ўсялякай дапаможнай працы ў касцёле, каб старанна дапамагалі святарам у іх нелёгкай паслузе. Учыні, каб яны былі чулымі на голас Твайго Евангелія і каб зразумелі годнасць і заданні хрысціянскага жыцця. Напоўні сэрцы дзяцей і моладзі радасным жаданнем удзельнічаць у службе алтара, каб сярод іх будзіліся і ўзрасталі новыя пакліканні, святарскія і законныя, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся, Пане Божа, дай нам годна праслаўляць укрытага ў найсвяцейшым сакраменце Твайго Сына, які быў забіты за нас, як ягня, каб мы маглі аглядаць яго ў вечнай хвале, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен.
Хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele,
broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.